Добрый вечер. Распачинаем навіны па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. І сёння ў аб'ектыве. Помста Лукашэнкі. Беларуская нафтавая кампанія прыпыняе працы ў балтыйскім кірунку. Але ж гэта будзе даволі затратна менавіта для беларускага боку. Моцная духам. Журналісткі Белсату ўжо месяц за кратамі. У сваіх лістах Кацярына піша, што яна не сыдзе з журналістыкі, чым бы ўсё цяпер не скончылася. Штраф амаль як пенсія, але пакаранні пенсіянераў не палохаюць. Он не изменит мою позицию, совершенно не на грудь. Святлана Ціхановская з працоўным візітам у Брюсселі, дзе сустрэлася з прэм'ер-міністрам Бельгіі Александром Де Кроу, а таксама правяла перамовы з кіраўніцтвам структураў еўразвязу. Падрабязнасці даведаемся ад Аліны Коўшак. Аліна, вітаю. Вітаю, Вольга, вітаю, шановне гаспадарства. Сапраўды, сёння адбываюцца сустрэчы, працоўны візіт Святланы Ціхановскай у Брюссель. Праходзіць ён падчас візіта, падчас тыдня узнагароды Андрэя Сахарова. Гэта сапраўды знакавая узнагарода. У трэці раз беларусы атрымаюць узнагароду. Сёлета гэта прадстаўнікі дэмакратычнай апазіцыі Беларусі. Святлана Ціхановская, Светлана Алексеевич, Степан Пуціла, таксама Вольга Кавалькова, таксама Марыя Калеснікова, таксама Мікола Статкевіч. Замест Міколы Статкевіча прыехала Марына Адамович, ягоная жонка, якая казала нам у размовах, што ўжо, канешне, тут не першы раз, і з 2010 года яна тут сталы госць. Усе беларусы дзякавалі за падтрымку еўразвязу, тым не менш зазначалі важныя праблемы. Святлана Ціхановская казала пра тое, што мы не можам больш чакаць, што настаў час рашучых дзеянняў, а дапамога, якую еўразвяз можа аказваць Беларусі, павінна быць больш крэатыўнай, шукаць новых спосабаў падтрымання беларусаў, бо рэжым увесь час заціскае гайкі. І навіна з сённяшняга дня, бадай адна з самых галоўных, тое, што заўтра будзе прыняты трэці раунд санкцыяў. Трэці раунд санкцыяў, але, на жаль, нас не вельмі цешыць, бо мы ўжо ведаем, што гэты спіс, в якім было 27 прозвішчаў і каля 6 альбо 7 кампаній, ён скарочаны. Тут папрацавалі лабісты, беларускія кампаніі звярнуліся па дапамогу сваіх партнёраў, і, на жаль, гэты санкцыйны спіс будзе значна меншым. Такім чынам, гэты ціск эканамічны, ён будзе нашмат меншым. Тым не менш, спадзяемся на тое, што будзе і чацвёрты раунд санкцыяў. А пакуль все мы ў чаканні таго, што адбудзецца заўтра, гэта будзе ўручэнне ўзнагароды імя Андрэя Сахарова, ўзнагароды за свабоду. І вельмі спадзяемся, што гэтая ўзнагарода прыблізіць Беларусь да свабоды, да волі, бо атрымаюць яе прадстаўнікі дэмакратычнай апазіцыі, але насамрэч належыць яна кожнаму чалавеку, кожнаму беларусу, які не згодны з рэжымам, які выходзіць пратэставаць. А таму, шановнае гаспадарства, гэта наша агульная ўзнагарода. Алена, скажы, калі ласка, а ці на гэтым заканчваецца сустрэча з еўрапейскімі палітыкамі, ці заўтра яшчэ з кімсьці сустрэнецца Святлана Ціхановская? Сустрэчы працягваюцца, сёння яшчэ яны ідуць. Дарэчы, цяпер праходзяць сустрэчы праца так званая у падгрупах, дзе беларусы сустракаюцца з прадстаўнікамі розных палітычных фракцый Еўрапарламента. Заўтра сустрэчы працягнуцца, але, канешне, яны все будуць прысвечаныя ўзнагародзе. Сёння гэта такая моцная палітычная частка. Святлана Ціхановская сустрэлася таксама з віцэ-прэзідэнткай Еўракамісіі Верай Юровай, дзе размаўлялі пра канкрэтную дапамогу беларусам, таксама пра фінансавую дапамогу. А заўтра сустрэчы працягваюцца, і я ведаю, што не толькі заўтра, увесь гэты тыдзень Андрэя Сахарова, ён прысвечаны Беларусі.
Аліна, дзякуй вялікі. А мы працягваем выданне з іншымі тэмамі. Нас не спыніць і не стрымаць. Белсат пад неймаверным ціскам уладаў. 3 нашых калегаў у зняволенні. Яшчэ адна затрыманая журналістка ў шпіталі. Незаконна і найдаўжэй трымаюць за кратамі Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову. Ім пагражаюць рэальныя турэмныя тэрміны. Але гэта не зламала нашых дзяўчат. Роўна месяц не гучыць голас Кацярыны Андрэевай у эфіры Белсату. Вітаем наших гледачоў на плошчы пераменаў. 15 лістапада Кацярына вяла шматгадзінны стрым пра супрацьстаянне сілавікоў і абаронцаў мемарыялу забітаму Раману Бандарэнку. Здымала падзеі аператарка Дар'я Чульцова. Калі ўзброеныя амапаўцы пачалі пераследаваць людзей, і калі сілавікі пачалі адступаць, Кацярына і Дар'я працягнулі паказваць ды расказваць, што адбываецца. Вялікі дзякуй, што глядзелі маю трансляцыю, што глядзіце Белсат. Я, Кацярына Андрэева, з вамі не развітваюся. Але гэта былі апошнія словы, якія пачулі гледачы. У кватэру, з якой журналістка з аператаркай увялі трансляцыю, выламаўшы дзверы, уварваўся амап. Калі мяне затрымліваў спецназ, яны крычалі: «Паедзеш на зону на 7 гадоў, будзеш ментам форму шыць». Намеснік начальніка УРОС называў цёткаю, малою, штурхаючы ў спіну з лесвіцы. Крычалі менты: «Ты больш не будзеш весці сваіх стрымаў ніколі». Дзяўчата арыштавалі спачатку паводле адміністратыўнай справы, а пазней распачалі крымінальную. Кацярыну і Дар'ю вінавацяць у арганізацыі групавых дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак або актыўным удзеле ў такіх дзеяннях. Каця і Даша, яны выконвалі свае прафесійныя абавязкі на плошчы пераменаў, яны вялі стрым, яны займаліся журналісцкай дзейнасцю і не маюць ніякага дачынення да арганізацыі акцыяў. Гэтыя абвінавачанні, якія супраць іх высоўваюць, яны абсалютна беспадстаўныя, бессэнсоўныя, яны не паддаюцца ніякаму тлумачэнню, акрамя аднаму, гэта помста за прафесійную дзейнасць нашых журналістаў. Журналісткам пагражае да 3 гадоў зняволення. Праваабаронцы прызналі іх палітычнымі зняволенымі. 30 дзён журналісткі Белсату застаюцца за кратамі і прынамсі яшчэ на 30 дзён маюць застацца ў изолятары. А гэта значыць, што ў зняволенні без родных і блізкіх яны сустрэнуць Новы год і каляды. Планы на Новый год у Даши были... Она хотела жить в Минске и работать на Белсат оператором. Мы с мамой очень переживаем за Дашу, за ее здоровье, за ее самочувствие. Хоть она через адвоката и передавала, что у нее все хорошо, и чтобы мы не переживали. Но все-таки кажется, что там не все хорошо, потому что просила передать валерьянку и валидол. 23-гадовая аператарка Дар'я Чульцова толькі пачынала свой журналісцкі шлях, спрабавала сябе як аўтарка рэпартажаў, але пазней яе больш прывабіла праца аператара. 27-гадовая Кацярына Андрэева вяла шматлікія стрымы ў эфіры Белсату. Заўсёды цікавілася падзеямі ў свеце, дасканала валодала англійскай ды іспанскую мовамі. У суаўтарстве з мужам, журналістам Ігорам Ільяшом, выдала кнігу пра беларусаў на Донбасе. У сваіх лістах Кацярына піша, што яна не сыдзе з журналістыкі, чым бы ўсё цяпер не скончылася. Але я думаю, што гэта і так відавочна для ўсіх, хто яе ведае, бо журналістыка – гэта частка яе ідэнтычнасці, вялікая частка яе жыцця. Прадстаўнікоў нашай прафесіі цягам 4 месяцаў затрымлівалі каля 400 разоў. Незважаючы на гэта, беларусы надалей атрымліваюць праўдзівую інфармацыю з незалежных медыяў. Ірына Вакар, Белсат. Рыхтаванне да асабліва цяжкага злачынства, арганізацыі масавых закалотаў з ужываннем гвалту і ўзброенага супраціву ўладам. Паводле гэткага крымінальнага артыкулу ў Наваградку судзяць Дзяніса Кірэшчанку і Владзіміра Гароха. Апошняга вінавацяць таксама ў публічнай абразе Лукашэнкі за допіс у Вайберы. Дело пустое, высосанное из пальца, как на мой взгляд. То есть ни улик, ни доказательств того, что люди эти что-то сделали, нет. И выходит, что еще будет несправедливо осужденных 2 человека. Суть обвинений, я считаю, несостоятельной. Считаю, что мой отец должен быть освобожден.
Уладзімір Гарух быў даверанай асобай Святланы Ціханаўскай у часе выбарчай кампаніі. Паводле дзяржаўнага абвінаваўцы, ён нібыта арганізоўваў сустрэчы з грамадзянамі ў Наваградку ды іншых паселішчах Лідскага раёну, на якіх заклікаў да ўзброенага супраціву. Для баявых дзеянняў нібыта збіраў арматуру. Паплечнік спадара Гаруха Дзяніс Кірышчанка на адным з такіх спатканняў нібыта прапановаў узброіцца бензапіламі і тэлескапічнымі дручкамі супраць міліцыі. Абодвух мужчынаў праваабаронцы прызналі палітычнымі вязнямі. Звальняйцеся самі, ці мы знойдзем спосаб вас звольніць. Гэтак пагражаюць работнікам Жлобінскага беларускага металургічнага заводу. Яны кепска працуюць? Не. Іх пераследуюць за цалкам законнае жаданне стварыць незалежны прафсаюз. Міхаіл Прановіч падрабязней. На беларускім металургічным Андрэй працуе 7 гадоў, але сёння разумее, з месцам на заводзе можа развітацца ў любы момант. Тыдзень таму слесар-рамонтнік стаў адным з 11 заснавальнікаў новага незалежнага прафсаюзу на прадпрыемстве. Колькасць тых, хто жадае далучыцца, ужо перавысіла 200 асобаў. Рэакцыя кіраўніцтва таксама. Доўга чакаць не давялося. Двоим людям уже пришли и напрямую сказали, что увольняйтесь или будем искать метод, чтобы вас устранить с этого предприятия и не дать организовать первичную организацию нашу. Тоже проводят профилактические беседы. Ну и людей, соответственно, пытаются запугивать какими-то разными методами. Лишение премий, увольнение с предприятия, непродление контрактов. Вот такими вот методами действует наше руководство. Апошнюю кроплі для Андрэя сталіся падзеі на заводзе 17 жніўня. Тады работнікі на знак пратэсту спынілі першы ў адным з цэхаў. Это уже крайней точкой было уже все. Это уже назад уже некуда было идти. Людей начали давить, начали ущемлять людей. Напарника сутками наказали, плюс штрафом административным за тот поход к печам. Ну и вот после того уже сил терпеть такой беспредел как бы уже не осталось. Уже организовались свои компании людей и начали пробиваться в независимый профсоюз. Паводле старшыні незалежнага прафсаюзу, актыўным удзельнікам тых падзеяў у сярэдзіне жніўня сталі адмаўляць у падаўжэнні контрактаў. Скасаваныя дамовы уже з 2 працаўнікамі заводу. Первый человек, он 20 лет отработал на предприятии, он попал под непродление. Второй был парень молодой, тоже 9 лет. Отработал, было одно замечание за все 9 лет, и он просто попал под непродление. Переводов или каких-то смены другой работы ему не предложили, он просто ушел с завода. Следующий у нас парень, он вылетает в январе. Ну и дальше по списку всех, кто был замечен или активно себя проявил. Але незважаючы на ціск з боку кіраўніцтва, колькасць ахвочых уступіць у незалежны прафсаюз з кожным днём толькі расце. Міхаіл Прановіч, Белсат. Ад пагрозаў да дзеянняў. Беларуская нафтавая кампанія прыпыняе экспарт нафтапрадуктаў праз порт у Клайпедзе. Літва, безумоўна, зазнае страты. Але перадусім гэткае рашэнне беларускага боку ударыць рыкашэтам па самой Беларусі. Колькі ж заплацяць беларусы за помсту Лукашэнкі, высвятляла Дзіяна Радкевіч. Раней Лукашенко пагражаў спыніць увесь экспарт праз парты балтыйскіх краінаў у адказ на санкцыі. Сёння беларуская нафтавая кампанія кажа прыпыненне экспарту нафтапрадуктаў праз літоўскі порт у Клайпедзе. Адгрузка ў межах заключаных раней пагадненняў будзе працягвацца. Я так разумею, што гэта сігнал, што калі вось прынцыпова пазіцыя не зменіцца Літвы у адносінах да Беларусі, да палітычнай сітуацыі сённяшняй Беларусі, то беларускі блок, магчыма, дае зразумець, што ён навогул адмовіцца ад паставак нафтапрадуктаў праз Клайпедскі порт. Але ж гэта будзе даволі затратна менавіта для беларускага боку. Порт у Клайпедзе належыць кампаніі «Клайпедаснафта», якая чакае ўзнаўлення паставак з Беларусі, але рыхтуецца да любых сцэнараў. Інфраструктура ў Клайпедзе найбольш выгадная для экспарту або пры неабходнасці імпарту нафтапрадуктаў для Беларусі. Цяпер мы працуем з кліентамі ў Беларусі на рэгулярнай аснове, на запланаваныя грузы на бліжэйшую будучыню. Аднак мы разумеем, што рашэнні кліентаў хутчэй за ўсё будуць прадыктаваны не эканамічнай, а палітычнай логікаю, якую мы не можам кантраляваць. Міндаўгаз не спяшаецца дзяліцца канкрэтнымі лічбамі пра ўплыў беларускага рашэння на дзейнасць Клайпедаснафты. Тацяна Манёнак кажа прыблізна 2 мільёнах тоннаў паставак штогод і лічыць, што для порту гэта будзе адчувальна, але больш крытычна для беларускага боку. Галоўная задача беларускай нафтавай кампаніі як экспарцёра нафтапрадуктаў – гэта эфектыўная лагістыка.
это магчымасць знізіць страты на лагістыку, а тут страты падвысяцца. Депутат Сейму Литвы и профессор экономики Кястотис Главяцкас стверджает, что Вильня таки удар переживе. Белорусская нефтяная компания не подписала, видимо, не продлила договоров, которые имели на поставки. И, судя по сообщению, это не слишком большие это поставки. Беларусь нефти идут на экспорт. Бензин, там, дизелин так больше. Создается впечатление, что чуть не ведрами там продают. То есть двухзначные цифры экспортируются. Это очень маленькие объемы. Пра спорт у Клайпедзе праходзіў асноўны аб'ём экспарту беларускіх нафтапрадуктаў марскім шляхам. Раней Белнафтахім казаў пра перамовы з расійскімі кампаніямі адносна паставак праз парты ў Расіі аб'ёмам да 6 мільёнаў тонн штогод. Гэта амаль увесь экспарт нафтапрадуктаў з Беларусі марскім шляхам. Идет политическая игра между Беларусью, Литвой и Россией по поводу поставок нефтепродуктов, в какие порты, все-таки в литовские или в российские пойдет. Такая политическая игра, конечно, идет сейчас. Пока это не более того, чем политическая игра. Какой-то торг. Права на экспорт сёння мае ўжо не толькі беларуская нафтавая кампанія, але і Белзамежгандаль, які належыць кіраўніцтву справамі прэзідэнта. Техническая такая история, ничего такого, ничего более там. Причем там то есть, речь идет не обо всех нефтепродуктах, а там только именно темные. Тацяна Манёнак бачыць у гэтым толькі жаданне стварыць канкурэнцыю на рынку і больш эфектыўнага экспарту. Дадае, што цёмныя нафтапрадукты менш прывабныя для экспарту, таму казаць пра вялікую колькасць прыбыткаў ад Белзамежгандлю яшчэ цяжка. Діяна Радкевіч, Белсат. У сваім доме мы больш не гаспадары. За вывешванне на тэрыторыі свайго жытла бел-чырвона-белых сцягоў сёння судзілі 87гадовую жыхарку Менску. Штраф амаль як пенсія, але яго адразу сплацілі людзі, якія прыйшлі падтрымаць пенсіянерку. Была там і Алена Дубовік. Я бы сказала, я не согласна. Так Лизавета Бурсова оценила рашэнне суда ў дачыненні сябе. За сцяг, які яна вывесіла ў вакне сваёй кватэры, жанчыну аштрафавалі на 405 рублёў паводле артыкулу 2334 правядзення масавага мерапрыемства. Спадарыні Лизавете 87 гадоў. Гэта першы суд у ейным жыцці. Он не изменит мою позицию. Совершенно не на грош. Я же слушаю, что... по-моему, все говорят, я невиновна, не признают вину. Никто не служит. Они прям, мне кажется, под копирку судей. Я не знаю, они когда-нибудь, ясно, когда-нибудь они за это или расплатятся. У дзяцінстве Лизавета Бурсова уратавалася ад фашыстаў. Яна шматразовая чэмпіёнка па кулявой стральбе. Далучыцца да пратэсту і вывесіць нацыянальную сімволіку ў вакне сваёй кватэры пастанавіла пасля выбараў прэзідэнта. Как я плакала, как я рыдала. А оказывается, я узнаю, что весь народ обманул. Змагацца з нацыянальную сімволікаю улады пачалі яшчэ ў верасні, калі выносіліся прадпісанні таварыствам уласнікаў двароў. У кастрычніку з'явілася забарона МНС, цытата, размяшчаць на фасадах, дахах вырабы з гаручага тэкстылю. Судзіць за сцягі ва ўласных кватэрах актыўна пачалі па ўсёй краіне ў лістападзе. Штрафавалі жыхароў Віцебску, Ганцевічаў, Бараўлянаў, Валожына, а жыхар Менскага мікрараёну Сокал атрымаў 13 сотняў арышту. Цяпер вывешванне сцяга ва ўласным жытле прыраўноўваецца да ўдзелу ў несанкцыянаваным пікетаванні. Я оцениваю это полным праздником абсурда. И в этом абсурде нам приходится доказывать, что мы не виноваты. Причем, понимаете, оно же еще получается так, что сотрудники не доказывают, что ты виноват, а ты должен сам еще доказать это, что... Ты не организатор массового мероприятия у себя дома. Гэтым Настасья і займалася учора на суде. Ейную справу отправили на допрацоўванне праз памылки. Самое смешное это в том, что сотрудник при составлении протокола перепутал адрес. Он перепутал дом и квартиру. Плюс приложенная фотография. Это была просто фотография окон, непонятно какого дома, без адреса. Паводле эксперта, прычынаю, якая і прыводзіць да такога прававога калапсу, сталася адсутнасць падзелу судовай і выканаўчай улады, як мае быць у правовой державе. То есть суд критически никогда не подходит к материалам, которые предоставляет милиция, он просто формально их оформляет в судебное постановление.
Наколькі законна лішыць вывешвання незабароненай сімволікі ў асабістай кватэры правядзеннем масавага мерапрыемства? В принципе, исходя из статьи 23-34 КоАП, невозможно провести массовое мероприятие в непубличном месте. То есть нельзя у себя дома, что бы там ни делая, провести массовое мероприятие, за которое можно было получить какую-то санкцию. Аднак прыцягненні да адказнасці працягваюцца. Сёння жыхар Бараўлянаў атрымаў прадпісанне за сцяг на тэрыторыі свайго прыватнага дому. Пры паўторным парушэнні суд паводле ўжо знаёмага беларусам артыкулу 23-34. Алена Дубовік, Белсат. Перадаць частку паўнамоцтваў прэзідэнта усебеларускаму народнаму сходу. За наданне форуму, які мае адбыцца на пачатку наступнага года, статусу канстытуцыйнага органу выказаўся Лукашенка. Кажуць, што ажно 10 000 прапановаў атрымалі будучыя дэлегаты. Пашукалі і мы параду удзельнікам сходу на сталічных вуліцах. Думаць, што яны робяць? А ці делегаты все в костюмчиках, под галстуками, поэтому ничего хорошего не придумают. Выйти из этого здания, спокойно поехать себе домой, к детям, к семье. Ну, я ваша зусім супраць Конституцию, как меняли. В Америке ж не меняю, колькі годов и живут. Хотелось бы, чтобы они посмотрели на ситуацию вокруг, которая происходит, и, исходя из этого, приняли правильное решение. Наверное, самое главное не то, что бы хотелось сделать, да, ну просто вот от себя, а из того, что требует народ в Беларуси, да, большинство. Усебеларускі народны сход склікаюць па распараджэнні Александра Лукашэнкі. Звычайна раз на 5 гадоў напярэдадні прэзідэнцкіх выбарах. На ім зацвярджаюць праграму сацыяльна-эканамічнага развіцця на пяцігодку. Дэлегаты, урадоўцы, кіраўнікі прадпрыемстваў і прадстаўнікі гаспадаркі. Іх абірае сход упаўнаважаных у гарадах і раёнах. У Канстытуцыі усебеларускі народны сход органам, які б меў права заканадаўчай або выканаўчай улады, не значыцца. Каб атрымаць такое права паводле закону, неабходна правесці рэферэндум. Калі на вуліцах сілавікі збівалі людзей, то ў залах суда дабівалі затрыманых. Пра суддзяў ды іхную адказнасць глядзіце ўжо цяпер у размове Святланы Калінкінай. Я ж на гэтым развітваюся са спадарствам. Усяго вам самага добрага. Беражыце сябе.